Сёлета знакамітая на ўвесь свет лялька Барбі адзначыць 60-ты дзень нараджэння. 6 сакавіка 1959 года яе ўпершыню прадставілі на амерыканскім міжнародным кірмашы дзіцячых тавараў. Персанальная легенда абвяшчала, што лялька паходзіць з горада Вілоўс, штат Вісконсін, а поўнае імя гучыць як Барбара Мілісент Робертс. У 1990-е гады біяграфія Барбі змянілася. З выпускам новай урбаністычнай серыі ляльку абвясцілі ўраджэнкай Нью-Йорка. Самыя яскравыя эпізоды жыцця Барбі прадставілі на выставе ў Гомельскім тэатры «Лялек». Экспазіцыя з 12 тэматычных пляцовак распавядае пра яе вучобу, падарожжы, прафесійную дзейнасць і асабістае жыццё. Тут вся біяграфія Барбі практычна паказана і расказана. То есть от рождения до самого счастливого дня, до того, как у нее рождается ребенок. Актеры относятся к любой кукле у нас с почитанием. Кукла Барби, конечно, в первую очередь, это игрушка. Это игрушка. Мы работаем с театральными куклами, но в данном случае оно просто красиво и интересно. Усе ляльки официйной вытворчасти. Разом с галоўнай героиней яе молодый человек – Кен, сяброўки, дети и жывёлы. Да дробязяў распрацаваны элементы кожной миниатюры, старанно подобраны аксессуары. Выставу разместили у фойе театра, каб усе юные и дорослые наведвальники могли скарыстацца магчымасцю познаёміцца и з лялечным светом Барби.